Вялікая Адчынная вайна стала самай трагічнай старонкай у доўгай гісторыі гарадзішча. Аб гэтым нагадваюць шматлікія помнікі на тэрыторыі і навокал мястэчка, а таксама расказы мясцовых жыхароў, якія сталі сведкамі тых жудасных падзей. Пасля нападу Германіі на Польшчу ў верасні 1939 года ў заходнюю Беларусь лінуў паток бежанцаў. У жніўні 40-го ў гарадзішчы іх было больш за 1300. Колькасць габрэйскай абшчыны ўзрасла да 4000 чалавек. Падчас акупацыі нацысцкай Германіяй з 26 чэрвеня 41 года ў гарадзішчы было знішчана больш за 4000 жыхароў. У жывых засталося ўсяго некалькі габрэйскіх сем'яў, якіх удалося схаваць мясцовым жыхарам. У першы дзень акупацыі фашысты стварылі ў мястэчкі гета, куды гвалтам перасялілі ўсіх габрэяў. Гарадзішчынскае гета стала першым у Беларусі, дзе адбылося масавае знішчэнне габрэяў. Ужо 20 кастрычніка 41 года сюды прыбыла каманда СС, і на наступны дзень яўрэйскае насельніцтва было мэтанакіравана знішчана. Адна частка ў гаю Пагарэльцы, другая ў лесе Міхнаўшчына, недалёк ад гарадзішча. У сакавіку 1945 года Надзвычайная камісія СССР па расследаванню злачынстваў нямецка-фашысцкіх захопнікаў выявіла некалькі масавых пахаванняў. Акрамя Пагарэльцаў і Міхнаўшчыны, масавыя пахаванні былі знойдзены каля праваслаўнай царквы і навокал гарадзішча. Там былі пахаваны не толькі габрэі і партызаны, але і мірныя людзі. Амаль усе яны мелі сляды катаванняў, а рукі іх былі звязаны калючым дротам. Усе гэтыя жахлівыя падзеі пакінулі незагойную рану на сэрцы мясцовых жыхароў. Кожны з іх, як мог, дапамагаў партызанам атрада 25 год БССР і гарадзішчанскім падпольшчыкам. Тут нават у акупацыі выходзіла газета «Партызан Беларусі». І летам 44 года у выніку наступальнай аперацыі Чырвонай арміі «Баграцыён» гарадзішча было вызвалена ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. 8 ліпеня часткі 323-га стрэлковай дывізіі генерал-маёра Маслова прынеслі доўгачаканую свабоду ў дамы і сем'і жыхароў мястэчка. А ўжо пасля перамогі пачаўся чарговы этап росквіту гарадзішча. Мястэчка стала горадам, тут пачалі будавацца прадпрыемствы, бальніцы, новая школа і шмат-шмат чаго яшчэ. Але гэта гісторыя для нашых будучых прыпынкаў.